Цудоўны роспіс па чарапку. Нягледзячы на тое, што мы жывем у свеце высокіх тэхналогій і штучнага інтэлекту, нас прыцягвае магія старадаўніх тэхнік і таямніц увасобленых у творах гаджатнага мастацтва. Наша мэта – адкрыць для сябе сакрэты майстэрства, якімі валодалі нашы продкі, зберагчы і перанесці гэтыя веды ў будучыню. Упэўнены, што вывучаючы мінулае, мы зможам лепш зразумець сучаснасць і стаць сапраўднымі нашчадкамі багацейшых мастацкіх традыцый беларускага народа. Запрашаем вас далучыцца да нашага падарожжа. Разам мы адчынім дзверы ў мінулае і ўбачым нешта неверагоднае. Сардэчна запрашаем у свет творчасці і адкрыццю таямніц віцебскай зямлі. Яе каміну жывую мы убачылі пазней. А зараз увага да прэзентацыі кнігі Людмілы Мікалаеўны «Маёліка. Хрупкая веч». Тут жа мы дамовіліся аб сустрэчы у яе майстэрні на майстар-клас «Маёліка». І вось чаканая падзея. Майстер поделилась своим каштоўным вопытам адраджэння беларускай керамікі. Провела мастер-класс по вырабу кафлі. Людмила Миколаевна подписала нам свою книгу як юным аматарам керамікі. Нарэшце показала свой дзіўны камень, а яшчэ провела асабістую экскурсію по экспозіцыі «Віцебская маёліка». Нас вельмі уразіў аўтарскі посуд і старажытная кафля. Мастер-класс по роспису и отделке крам. Мы працягнули свой шлях з Віцебска ў Кобус, але спачатку завіталі ў Оршу, у музей млын. Нас чакала вельмі цёплая сустрэча з копыцкімі майстрамі, якія правялі экскурсію майстар-класы, адказалі на нашы пытанні.
чаровне місце копись і його майстри. Падчас нядовгої дороги додому ми склали вірш з ворот майстра, поклали його на музику за допомогою штучного інтелекту. У вірші ми щиро виказали своє почуття до родної землі, до дійності, яка нас захопляє, до старожитного ремесла гончарства. І отрималася чудовна пісня. З'являться падіння, сповні бажання маю. Дай для мене криху уміння, як змог я на телевізні життю. У глечиках з Парижа, з балах, у вазах, каліках і інших. Звеніла кераміка у фарбах, узорах, орнаментах у виш. Как взявши в руки кавалочок лиры, частинку души сверхче змогу огни, как покорились мастацтва вершины, признание народа знайти. Как взявши в руки кавалочок лиры, частинку души сверхче змогу огни, как покорились мастацтва вершины, признание народа знайти. І маті землі, майстру отказала ти працю свою, усім серцем люди.